На семінары прысутнічала больш за 100 студэнтаў. Як змагацца са шкоднымі звычкамі і што рабіць, калі здзейсніў памылку? На гэтыя і іншыя пытанні юнакі і дзяўчаты шукалі адказы разам з прадстаўнікамі аховы здароўя і супрацоўнікамі праваахоўных органаў. Людзі ў пагонах нагадалі аб шкодзе наркотыкаў і расказалі аб выпадках, калі ўжыванне небяспечных сумесяў адыграла злы жарт з моладдзю. У гэтым годзе ў вобласці двое навучэнцаў былі затрыманыя за ўжыванне наркатычных рэчываў, у папярэднім 4. У цэлым колькасць злачынстваў у рэгіёне зменшылася ў 2 разы ў параўнанні з мінулым годам. Станоўчы баланс – вынік актыўнай профилактычнай работы з моладдзю. Если сказать вообще о цели этого мероприятия, то по данным Всемирной организации здравоохранения 50% здоровья зависит именно от образа жизни, который мы ведем. И поэтому, конечно, если мы молодежь настроим на здоровый образ жизни, на то, как они должны жить, как они должны правильно жить, естественно, от этого зависит наше будущее. Потому что это рождение здоровых детей, это и семейные отношения, это отношение к работе, ко всему тому, что вот их ждет в будущем. Поэтому основная наша цель – донести до них то, что зависимость – это самое страшное, что может быть в их жизни. Студэнты не засталіся ў баку і падрыхтавалі даклады. Сярод актуальных пытанняў – курэнне, камп'ютарная залежнасць, ужыванне алкаголю и многое іншае. Этот семинар проходит у нас уже не первый год. Это такая хорошая традиция ежегодно, потому что наша главная задача, как сотрудника воспитательного отдела, это воспитать разностороннюю гармоничную личность, свободную от разных видов зависимостей. Арганізатары семінара спадзяюцца, абмен думкамі плюс парады ад спецыялістаў заставіць моладзь задумацца, да чаго могуць прывесці неабдуманыя паводзіны і чым небяспечна рызыка 5-хвіліннага задавальнення. Артём Дзяранчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».